Прадстаўнік офісу прэзідэнта Украіны лічыць усяго, што нарабіў Лукашенко за гэтыя гады, ўжо не апраўдаць нічым. Полк Каліновскага можа зайсці ў Беларусь для здрынення рэжыму Лукашэнкі і з тэрыторыі Расіі. Нечаканае прызнанне магчымасцяў беларускіх добраахвотнікаў. Рэжым працягвае ціснуць на сваякоў вольных беларусаў, пагражаючы пасадзіць іх у турму, як перадолець страх за сваіх бацькоў, братоў, сёстраў. Анджэй Пачобут узгадаў пра Мзію Амаглабелі, быў упэўнены, што яна выйдзе на волю раней, чым я. Беларусь працягвае весці несанкцыйны гандаль. У Казахстане заўважылі навпроставы падман ад беларусаў. Надышла нядзеля, другі дзень адпачынку ад працоўных будняў, але і задзел ужо на наступны тыдзень. Мы робім навіны для вас з душою і спадзяемся, што гэта ўзаемна. Толькі самое стварэнне новай дэсантна-штурмавой брыгады ў Беларусі ў 40 кіламетрах ад украінскай мяжы не мусіць даваць адназначны адказ, што гэта робіцца дзеля дапамогі Расіі зноў увайсці ў Украіну, толькі ўжо разам з беларускім войскам. Вайсковы эксперт, палкоўнік узброеных сілаў Украіны ў адстаўцы, былы лётчык і ўдзельнік вайны з Расіяй ад 2014 году Роман Світан па палічках расклаў сітуацыю, якая можа здарыцца менавіта ў тым раёне, дзе беларускія ўзброеныя сілы і збіраюцца размясціць сваю брыгаду. Естественно, для них важно выстроить, конечно, эту систему обороны со своей стороны от россиян. Ну и та же самая картина, понимая, что если завяжутся, допустим, боевые действия, и украинские войска зайдут в то же Климово, в то же Клинцы, там несколько километров, по большому счету, от границы, то уже с территории России на территорию Беларуси могут двинуться, допустим, полки Калиновского, чисто для понимания процесса, теоретически. Ну а Генштаб, он же рассчитывает самые худшие варианты. То есть, грубо, полк Калиновского зайдет на территорию Беларуси не со стороны Украины, то есть не с территории Украины, а с территории России, с Брянской области. Понятно, с украинской территории попадет на Брянскую, а с Брянской может зайти на белорусскую. Первый Гомель, который будет освобожден от того же лукашенковского режима. Опять, это гипотетический план, но который однозначно Генштаб Беларуси прорабатывает. А для того, чтобы обеспечить определенную безопасность, разворачивает дополнительную бригаду по этому направлению, для того, чтобы можно было, по крайней мере, вот такую освободительную миссию со стороны России полками Калиновского как-то ее нивелировать. То есть вот это основная задача. Раднік кіраўніка офісу прэзідэнта Украіны, выпускнік Менскага медычнага інстытуту і былы супрацоўнік беларускіх выданняў Михаил Падаляк распавёў у інтэрв'ю Дэльфі Літва, што Лукашенко быў і застанецца злачынцам, нават калі ён і дасць заднюю, адмовіўшыся ад далейшай падтрымкі Расіі ў вайне з Украінаю. Гэта малаверагодна, але і суда беларускі дыктатар не пазбегне рана ці позна. Угрозы с Белоруссией остается только три. Для вас, для нас, для всех. Первое – это треплёж Лукашенко бесконечный, с вот этими там безумными какими-то агрессивными идеями. Потом он, правда, успокаивается и переходит в нормальную тональность. Второе – это использование Беларуси для управления теми же дронами, да, ну, для увеличения траектории полетов дронов, особенно по нашим западным областям, или для отправки к вам воздушных шаров и метеозондов и так далее и тому подобное. Это второе. Соответственно, еще и юридическая ответственность у Лукашенко в любом случае уже зафиксирована. И третья составляющая – это возможность белорусского военпрома производить что-то для России. Давайте здесь четко зафиксируем. Беларусь, безусловно, является соучастником военных преступлений, которые творит сегодня Россия. Беларусь осознанно принимает участие в военной экспансии против другого государства, против Украины. И я не думаю, что Беларусь, в принципе, потом, официальный Минск, Лукашенко не будут платить соответствующую юридическую, финансовую или какую-то другую плату. Перад гадавінаю жнівеньскіх пратэстаў, якую вольная Беларусь азначае сёння, узмацніўся ціск народных і сваякоў тых беларусаў, якія ў мэтах захавання ўласнага здароўя і жыцця вымушаныя часова знаходзяцца за мяжою, паведамляе ініцыятыва «Дысідэнт Біўвай». Улады страшэнна баяцца нават тых, хто наўпрост не можа даць адпор менавіта зараз і ўплываць на адхіленне ад трону Лукашэнкі. Ад сваякоў у Беларусі патрабуюць больш жорстка ўплываць на тых, хто з'ехаў, каб яны перадавалі сілавікам звесткі, што адбываецца ў актывісцкім полі. Інакш трэба разумець, будзе тэрор.
У большасці выпадкаў гэта датычыцца родных былых палізняволеных, якія ўжо дэпартаваныя або выехалі самі, ратуючыся ад паўторнага пераследу. Асаблівая ўвага да людзей, якія плануюць удзельнічаць у акцыях, прымеркаваных да гадавіны пачатку пратэстаў 2020 года. Ціск на сем'і не новая практыка. Апошні год мы назіраем, як павялічылася колькасць спробаў вярбоўкі, але ў апошнія тыдні выклікі і пагрозы прыкметна пачасціліся. Рэжыму беззваротны канец, якога не пытанне рэальнасці, а толькі часу, стала яшчэ больш страшна. Падобныя сітуацыі выклікаюць стрэс, асабліва калі ціск ідзе праз бацькоў, але актывісты дысідэнт BY заклікаюць не паддавацца на правакацыі пагрозы, бо застрашэнне збольшага эфемернае, хаця працэс вызвалення Беларусі, канешне, гэта можа тармазіць. У абсалютнай большасці выпадкаў самая эфектыўная практыка і тактыка не ўступаць у камунікацыю, загадзя падрыхтаваць бацькоў да такой сітуацыі і рэгулярна нагадваць ім пра правілы бяспекі. Таксама актывісты даюць спасылку на рэкамендацыі, як дзейнічаць, калі сілавікі выходзяць на сувязь з вамі ці вашымі роднымі. Азнаёмцеся, калі ласка, і нічога не бойцеся, хай баяцца злачынцы, якія з усіх сілаў яшчэ трымаюць уладу. Анджэй Пачобут, беларускі журналіст польскага паходжання, адзначыў гадавіну вынясення прысуду МЗІ Амаглабелі, журналістцы і заснавальніцы выданняў Батумы Лебі і Нетгазеці. Год таму суд у Грузіі прысудзіў вядомую грузінскую журналістку МЗІ Амаглабелі да 2 гадоў турэмнага зняволення. Яна стала сімвалам барацьбы за свабоду слова і дэмакратыю ў Грузіі. Сёння МЗІ па-ранейшаму знаходзіцца ў зняволенні. У 2025 годзе нам з ёй сумесна прысудзілі прэмію Еўрапейскага парламента імя Андрэя Сахарова. Даведаўшыся пра гэта ў турме, я падумаў, што МЗІ першая выйдзе, улічваючы тэрміны, да якіх нас прысудзілі, і што менавіта яна, апынуўшыся на волі, скажа свабоду Андрэю Пачобуту. Аднак усё склалася інакш. Менавіта таму, атрымліваючы ўзнагароды, выступаючы з трыбуны Еўрапейскага парламенту, я сказаў свабоду МЗІ Амаглабелі, свабоду ўсім, хто змагаецца за дэмакратыю ў Грузіі, заяўляе Анджэй Пачобут. Беларусы працягваюць махлярнічаць на прадуктах харчавання, перавозячы іх у іншую краіну для далейшай рэалізацыі без адпаведнай маркіроўкі. Нешта хімічылі з несумленнымі расейцамі, але раз сельгаснагляд даваў па руках, не пусціўшы транспарт без дакументаў на сваю тэрыторыю. І вось цяпер прахіндзеі нейкім чынам прабраліся ў Казахстан. Ва Уральску адміністратыўным цэнтры заходне-казахстанскай вобласці выявілі факт незаконнай сертыфікацыі замарожаных мясазмяшчальных паўфабрыкатаў. Падставаю для праверкі сталі вынікі кантрольнай закупкі прадукцыі, якая суправаджала дэкларацыя ЕАС, аформленай у Беларусі, паведамляе мясцовы партал са спасылкаю на прэс-службу Мінгандлю і інтэграцыі Рэспублікі Казахстан. Як высветлілася падчас расследавання, праведзенага дэпартаментам камітэту тэхнічнага рэгулявання і метралогіі па заходне-казахстанскай вобласці і органаў санэпідкантролю, дакумент быў прыняты на падставе пратаколу адбору спробаў, нібыта выдадзенага лабараторыяй у Алматы. Аднак афіцыйны запыт паказаў, што алматинская лабараторыя ніякіх тэстаў не праводзіла і указаную паперу ніколі не выдавала. Паколькі дэкларацыя грунтавалася на недакладных матэрыялах, яе дзеянне на тэрыторыі Казахстана было афіцыйна адменена. Вытворцу прадукцыі прыцягнулі да адміністрацыйнай адказнасці за парушэнне правілаў адзнакі адпаведнасці. У ведамстве падкрэслілі, што цяпер будуць больш пільна ставіцца да беларускай прадукцыі і да яе перавознікаў. Хто канкрэтна вырабіў мясную прадукцыю і адкуль дакладна яе прывезлі, не паведамляецца. Аднак прэцэдэнт падману і нядобрасумленнасці створаны, а таму міжведамасная барацьба з падробленымі дакументамі будзе працягнутая як больш грунтоўная для абароны рынку ад патэнцыйна небяспечных тавараў. Цяпер у тым ліку, на жаль, заплямілася і Беларусь. Беларусы малайцы не спяшаюцца адпачываць у Расіі. Турыстычная плынь туды расце, але Беларусь не трапіла нават у 5 краін, жыхары якіх найбольш актыўна ездзяць да ўсходняга суседа. У другім квартале 2026 года беларусы здзейснілі ў Расію з турыстычнымі мэтамі каля 3900 паездак. Гэта на 6% менш, чым год таму. Беларусь заняла толькі 9-е месца. Для параўнання з Китая за 3 месяцы прыехалі туды больш за 226 тысяч турыстаў. Пры гэтым агульная замежная турыстычная плынь у Расію пачала запавольвацца. За першае паўгоддзе яна яшчэ вырасла на 7,5%, але ўжо ў другім квартале скарацілася больш чым на 4%. І гэта пры тым, што для беларусаў Расія застаецца адным з самых простых напрамкаў для паездак. Агульная мяжа, няма візаў і фактычна адсутнічае моўны бар'ер, але турыстычны ажыятаж, мяркуючы па афіцыйнай статыстыцы, не назіраецца і ўвесь час памяншаецца. Там усё ж такі небяспечна. Яна ваюе і атрымлівае за гэта ўсё больш і больш. Дзякую вам за ўвагу, і сёння ўвечары у нас падсумаванне вынікаў тыдня. Заставайцеся з Нехта Плюс. Да сустрэчы.